Народная команда «Динамо» здійснює цуди. У Могилёве чэмпіёнка па цяжкай атлетыцы працуе кантралёрам. А у Михаила Грабоўскага прыгоды з паліцыяй. Былы хакеіст накінуўся на трэнера супернікаў. Гэта YouTube канал Шаснок, меня зовут Ярослав Писаренко. Вітанкі ўсім. Ну што, рушым наперад. Мінскі «Дынамо» у другім коле Кубка Гагарына. Можа, гэта было прадказальна ў пэўным сэнсе, але даволі якасна зубры прайшліся па масквічах. 4-0, ну, гэта сур'ёзна. Упершыню ў сваёй гісторыі «Дынамо» выйграла серыю плэй-офф з такім лікам. І яшчэ крышачку пра рэкорды. Апошні матч серыі з маскоўскім «Дынамо» стаў самым працяглым у гісторыі зубраў у КХЛ увогуле. Матч цягнуўся ажно 87 хвілін і 2 секунды. Але агулам «Дынамо» даволі ўпэўнена ідзе далей. Дарэчы, у трэцяй побачыў цікавы допіс. Ці можна зараз «Динамо» назвать народной командой? Такое вот пытанечко. И ведаете, думки тут есть вельми розные. В смысле сейчас назвать? Есть и будет народной командой. Нет, это государственный проект, надутый мыльный пузырь. Сейчас да, но это пока есть победа и хайп. Похоже, СБТ было, хотя там была действительно народная. Нет, конечно, потому что другой нет. И выбора, соответственно, тоже нет. Карацей, розное есть меркование. Вы своими можете так само тут поделиться. И, до речи, про народность. Таки зараз крыху офф-топ. Просто поглядите, як десятки тысяч боснийцев святкавалі выход сваёй зборнай на чэмпіянат свету. Там запускали салюты і скандавалі імя Эдзіна Джека. Дарэчы, ён усё яшчэ гуляе ў футбол. І здольнасць сваёй зборнай вынесці зборную Італіі, якая чарговы раз не едзе на мундзіаль. Такія вось справы. Далей давайте глянем, як сваю працу ў зборнай робіць Віктор Гончаренко. І тут справа не ў дзвюх перамогах у таварыскіх матчах. Там якраз не ўсё так адназначна. Але Гончаренко робіць заход на больш грунтоўныя рэчы. Напрыклад, давайте я, можа, не папулярна, але скажу сваю думку, якую я і тут агучваю, і ў кабінетах, пра тое, што беларускім камандам трэба гуляць толькі ў Беларусі. Ну, я не бачу ў гэтым ніякага сэнсу. Ну, дарэчы, якраз гэта даволі папулярная думка. Можа, не так часта хтосьці выказваецца на гэтую тэму, але думка, я ўпэўнены, вельмі папулярны. І тут Гончаренку дакладны рэспект. Гэта сапраўды адзін з самых дурных законаў, які сабе выдумала вось гэтае міністэрства спорту. Я магу зразумець, калі ўмоўную Турцыю на зборы не пускаюць каманду з дзяржпадтрымкай. Але ёсць жа ў Беларусі клубы, у якіх ёсць грошы, той же МЛ, чаму яны не могуць паехаць на нармальныя зборы? Хто яшчэ, як не трэнер зборнай, павінен такія пытанні ўздымаць? Далей ён разгортвае сваю думку. Глядзіце, у нас адразу атрымліваецца абмежаванае кола супернікаў. І ты гуляеш з аднымі і тымі ж і ў падрыхтоўчы перыяд, і ў спаборніцкі. Што ты атрымліваеш у падрыхтоўчым перыядзе? Ты гуляеш з моцным супернікам, які шукае твае слабыя месцы і выводзіць цябе на новы ўзровень. Думка даволі відавочная і добра, што яна гучыць на такім узроўні. Цікава, ці зможа Віктор Гончаренко разварушыць гэтую багну, бо калі зможа, то напэўна толькі ён у якасці галоўнага трэнера. Што яшчэ робіць трэнер на сваёй пасадзе? Шукае клуб для Віталія Лісаковіча. Трэнер кажа, што меў некаторыя кантакты з кіраўнікамі некаторых клубаў. Таксама крутая навіна, калі трэнер сапраўды думае інтарэсамі каманды і выступае нават агентам, каб прыстроіць таленавітага гульца. Таму вось тыя две перамогі ў таварках гэта, канешне, добра, але па тых навінах, якія толькі што агучыў, мы бачым, што трэнер нібы сапраўды зацікаўлены ў сваёй працы і выконвае яе з пэўным імпэтам. Не ведаю, як доўга гэта працягнецца, але пакуль адчуванне такое. Напэўна, гэта быў самы камплементарны блок за ўсю гісторыю YouTube-канала Часнок. Ну, напэўна, гэта добра. А яшчэ лепей, што брамнік зборнай Фёдор Лапавухаў можа пайсці на павышэнне. Трыбуна паведамляе, што ім цікавіцца піцерскі «Зеніт» і антракт з Франкфурта. Таксама пішуць, што маскоўскі «Спартак» ёсць сярод зацікаўленых. Як думаеце, які кірунак для сябе бярэ таленавіты брамнік? Раней для яго быў прыярытэт гульня ў Еўропе. Менавіта праз гэта ён перайшоў у Балгарыю, а не ў Расію. Перайшоў не ў самы моцны чэмпіянат, але зараз нібы гатовы пайсці далей на павышэнне. Калі гэта будзе Бундесліга, вау. Але давайте так, больш падрабязна разбярэм гульню Лапавухава і яго перспектывы ў выпуску на гэтых выходных. Там разабрацца мне дапаможа калега Фёдора, былы брамнік зборнай Беларусі Геннадзь Туміловіч. Дарэчы, нягледзячы на свой скепсіс у бок зборнай, Фёдора яна паважае. Федя Лопоухов один в один может выводить легко, только нападающий еще до сих пор у нас не знает об этом. Таму ў гэтай тэме разбяремся падрабязней крыху пазней. А пакуль давайте трошки такі вясёленькі блок. Олег Дулуб працягвае працаваць ва ўкраінскім Д2. І ва ўкраінцаў зараз новы прышпіл, звязаны з беларускім трэнерам. Да пачатку вайны Олег Анатольевич даваў інтэрв'ю і выступаў на прэс-канферэнцыях толькі на расійскай мове. Але пасля пачаў гаварыць па-ўкраінску. Канешне, яму бывае складана, ён ужывае расійскія і беларускія словы, але сапраўды стараецца, гэта бачна. Если нам посчастливит, то мы втрутимся туда. Ну, не было где играть, потому что был везде снег, вот, и надо было играть. Мы выигрывали эти игры, и я думал,
весною, наверное, будет лепше. Большасць украінцаў да гэтага ставіцца з павагай. Вы бачыце, што чалавек паважае культуру і мову краіны, у якой працуе. Але пэўныя прыколы таксама ёсць. І вось зараз беларускага трэнера параўноўваюць з былым прэм'ерам Украіны Міколай Азаравым. Гэта, аказваецца, даволі мемны персанаж. Літера А. А у финале детячего письменного конкурса Літера Б. будут пересекаться немедленно. Знайте свое место, премьер-министр. Еще раз попередживаю. Еще раз попередживаю. Параўнанне, канешне, смешнае, але не адпавядае рэчаіснасці цалкам. Бо Азараў той зараз адзін з запальных палітыкаў, які дажывае свой век у Расіі, а Олег Тулуб працягвае працаваць ва Ўкраіне. Таму так, пажаць можна, але не больш. Літера Д. Дорогий Микіла Янович, сьогодні вас можуть відправити у відстійку. Да пошли вы. Далей мы азначым, якая Беларусь спартыўная краіна. Бо ў Магілёве працуе, можа, самая спартыўная кандуктарка краіны, а можа і свету. І як лічыць Святлана Антоненко, яна майстарка спорту па цяжкай атлетыцы. У 2016 годзе Святлана стала прызёркай чэмпіянату свету сярод ветэранаў, які праходзіў у Германіі. З апошняга стала пераможцай адкрытага чэмпіянату Беларусі па цяжкай атлетыцы сярод майстроў спорту. Таксама жанчына з дзяцінства займаецца рукапашным боем, каратэ і боксам. Той самы выпадак, калі яна сапраўды можа сказаць, што праца кандуктарам для яе так, для душы. Але лепей з такім працаўніком не жартаваць і заўсёды валідзіраваць свой квіток. Самі разумееце, яна чалавек сур'ёзны. Але ў тыктоку, так, у яе ёсць тыкток, жанчына выглядае даволі міла. Ты, малыш, давай лови. Ты снимаешь? Да, Ну давай, снимай. я снимаю. Я в тикток выложу страничку, как это мяч играет. Ну і ў каментарах все пішуць, якая яна мілая, добрая, ветлівая і клёвая. Круто, што тут дадаць? Лайки. Далей давайте блок бэдбояў беларускага спорта. І першы тут Ігор Кавалевіч, галоўны трэнер Нёмана. Вырашылася ягоная справа, калі ён на прадсезонным зборы знянацку пачаў ганьбіць беларускіх футбольных рэферы. Там гучала шмат абраз, кшталту міністэрскія пасцілкі. Справа дайшла да міліцыі, і вось які вердыкт. Кавалевіча пакаралі па артыкуле дробнае хуліганства. Згодна з ім спецыялісту пагражае штраф у памеры ад 2 да 30 базавых велічынь, альбо грамадская праца, альбо адміністрацыйны арышт. Якое канкрэтна пакаранне будзе прыменена да Кавалевіча, не паведамляецца. Думаю, будзе штраф, наўрад ці нешта большае. Але, як я разумею, гэта пакаранне па лініі міліцыі. Ці будуць дадатковыя санкцыі ад АБФ, гэта пакуль пытанне. Але далей пайшоў калега Ігора Кавалевіча, таксама трэнер толькі ў хакеі Міхаіл Грабоўскі. Асацыяцыя малога хакея Антары адхіліла ад працы Грабоўскага на час паліцэйскага расследавання. Што за яно? І ўвогуле, чым Грабоўскі там займаўся? Раней ён быў на пасадзе ген-менеджера зборных Беларусі, але неяк ціха сышоў і пачаў будаваць сваё жыццё ў Канадзе. Там ён рабіў нейкія свае хакейныя праекты і вось, як мы бачым, трэніраваў дзяцей. Але адзін з матчаў скончыўся выклікам паліцыі. Пра гэта стала вядома толькі на гэтым тыдні, але сам выпадак адбыўся яшчэ ў сярэдзіне сакавіка. Што ж адбылося? Грабоўскага абвінавачваюць у нападзе на трэнера супернікаў пасля матчу плэй-офф у канадскім Маркхэме. Увогуле, у той гульні каманда Грабоўскага прайграла 0-11. Паліцыя паведаміла, што атрымала выклік на арэну без 10-11, у той час гульня павінна была скончыцца. У трансляцыю бойка Грабоўскага не патрапіла. Але бачна, як хакеісты і рэферы назіраюць за ёй праз скло. Бойкі на дзіцячым хакеі. Клас. Ну иди сюда, вот они, кишка, только иди сюда. Я сказал, завали пасть, козел. О, господи, опять. Выданне сам паведамляе, што бачылі відэа з самой бойкі, і там чуваць, як чалавек за кадрам крычыць фразу «ты чортаў трус». А калі трэнера ўжо разнялі, былі пагрозы забойствам, праўда, незразумела да каго. Канадскія журналісты паведамілі, што суперніка Грабоўскага даставілі ў шпіталь, у яго дыягнаставалі страсенне мозгу і траўму пляча. Грабоўскі сітуацыю ніяк не каментаваў. Дарэчы, гэта не адзіны момант, калі былы хакеіст трапляў у бойкі. Закрой пасть, я тебе сейчас наваляю как следует, козел. Ну давай, иди сюда, вот он я. Рэнди. Сядь, пока я тебя не прибил. О, чтоб ты, мать твою! На Олімпіадзе 10-го года ў Ванкувері Грабоўскі не мог гуляць, бо меў праблемы з кісцю. Бо раней стаў удзельнікам п'янай бойкі. Таму гэта не нейкая навіна, біцца Грабоўскі ўмее. Такія вось навіны. Свабоду Міхаілу Грабоўскаму! Дзякуй за прагляд. Нам таксама дапамогуць ваши каментары, лайки і падпіскі. Ну і будзем тут на канале чакаць добрых навін. Пакуль-пакуль.